каб ужо не гуляць в адны варота у гэтай дыскусіі, што нібыта вось там беларускі ВПК там не здольны, не здольны. Але я паглядзеў, што калісьці беларускі ВПК быў здольны выпускаць канкурэнтныя рэчы, і нават тая ж самая сістэма ПВО, заснаваная на ракетах гэтых С-125. Зараз тут эта аўдыторыя, магчыма, не шмат што кажа, але я толькі пералічу, што ў нас, в прынцыпе, ёсць напрацоўкі. Да? Гэта і прадпрыемства «Пелінг», которое цяпер актыўна працуе на расійскі ВПК і вайну ва ўкраіне, і ва ўсіх санкцыйных спісах, але яшчэ 10-15 год таму ён рабіў прыцэлы, якія нават ставілі ў французскім войску, вось, у натаўскім войску. Ну і цяпер я паглядзеў, мы збольшага толькі вось боепрыпасы прадаем Расіі, так? Няўжо вось гэтыя тэхналогіі базавыя, которые былі в нулявых годах, яны ўжо сёння не актуальныя? Ну, некая ж база тэхналагічная, навуковая ёсць у беларусаў, да? Тыя ж самыя паланэзы. У чым тут можа быць праблема? Чему мы не можем створить? Ну, смотрите, если говорить, во-первых, это было когда-то давно, это было 20 лет назад. И за эти 20 лет, в общем-то, все шагнули вперед, а Беларусь, в принципе, сделала шаг вперед, потопталась и вернулась назад, потому что основным рынком сбыта является Россия. Там не нужны какие-то, там, не знаю, высококлассное оборудование, какие-то узлы высококлассные. Там поставляют туда то, что им необходимо, то, что, в общем-то, какие-то корни, можно сказать, лежат в Советском Союзе. Поэтому, да, сейчас Пелинг, Планар, МЗКТ, Интеграл. Для того, чтобы развиваться, нужны деньги. Для того, чтобы находить новые рынки сбыта, нужно новое высококлассное оборудование. Но когда ты работаешь на войну, за это ты получаешь санкции, в общем-то, ну, наивно считать, что ты сможешь находить откуда-то деньги и выходить на мировой рынок. Поэтому сейчас, в принципе, все белорусские предприятия заняты тем, что поставляют то, что нужно русским, и модернизируются именно в этом контексте. Ну, я тады даблю яшчэ одно пытанне ёсць уже па гэтых універсальнай этой зброі ці абсалютнай зброі, як сказаў Лукашенко, і да іншых матываў. А магчыма, такі варыянт, як ужо Беларусь неаднойчы рабіла ў тых жа самых нулявых, гэта калі проста мы не здольныя стварыць сваю тэхналогію, дык мы ці то пазычаем, ну ці то наўпрост нават і крадзем, а проста там сваю налепачку, гарызонт наклейваем. Напрыклад, у дадзеным выпадку той жа Кітай, вы назвалі сярод краінаў лідараў, так, у дронавай этой бяспецы, мог бы падзяліцца з намі такімі распрацоўкамі, тым больш паводле там дыпламатычнага рангу адносіны паміж намі і Пекінам, ну, знаходзяцца на высокім узроўні. Ну, на самом деле, даже на эту ситуацию можно посмотреть через призму того же самого полонеза. Потому что полонез – это часть, это белорусского производства, ну а часть, в том числе ракеты, это китайского производства. А Китай решил не передавать никакие там условно чертежи, либо вообще схемы, как это там производится, как это все компонуется. И поэтому сейчас Беларусь активно уже несколько лет разрабатывают реактивные двигатели, пытаются находить взрывчатку, пытаются это все комбинировать для того, чтобы был, скажем так, такой полный цикл производства этого РСЗО. Но ситуация такова, что нету производств, которые производят взрывчатку, приходится все равно это закупать. Беларусь сталкивается с серьезными проблемами по данному направлению, и пока развитие именно своего такого ракетостроения, если можно так выразиться, идет не теми темпами, которые хотелось бы Лукашенко.